Моц мая, мая песня і збаўленне, вечны Валадар, усемагутны Гасподзь мой, ім я адшукаў, чаго прагнула сумленне, міру ўпадаў, шлях да неба паказаў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла хочам сёння маліцца ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадстаўляем добраму і міласэрнаму Богу, каб ва ўсіх збыліся святая воля Божая, а таксама яшчэ памятаем у нашых малітвах за памерлую Цяліну, просячы радасці жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі нагродамі, каб яны вялі нас да дабра вечнага, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ераміі. З вачэй маіх удзень і ўночы льюцца слёзы і не сціхаюць, бо вялікім ударам будзе зломлена дзева, дачка майго народа, будзе вельмі аслаблена паражэннем. Калі выйду на поле, вось забітыя мячом, калі ўвайду ў горад, вось замораныя голадам. Нават прарок і святар блукаюць па зямлі, не разумеючы нічога. Ці ты назаўсёды адкінуў Юду, ці стаў агідным для цябе тваёй душы Сіён? Чаму ты ўдарыў нас так, што нельга ўратавацца? Мы спадзяваліся на мір, але нічога добрага не выйшла, на час аздараўлення, але замест гэтага жах. Мы ведаем, Пане, наша беззаконне і несправядлівасць нашых айцоў, бо зграшылі супраць цябе. Дзеля імя свайго не адкідай нас, не зневажай пасад сваёй славы. Памятай, не скасоўвай свой запавет з намі. Хіба ёсць сярод язычніцкіх ідалаў такія, што спасылаюць дождж? Хіба неба дае лівень? Ці ж не ты гэта чыніш, Пане Бог наш? Мы на цябе спадзяёмся, бо ты стварыў усё. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Не памятай правінаў нашых. Вышыня спаткае Твая міласэрнасць, бо мы зусім аслаблі. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Паможы нам, Божа наш Збаўца, дзеля славы імя Твайго. Вызвалі нас і народаў грахі нашыя, дзеля Твайго імя. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Няхай будзе да аблічча Твайго стагнанне вязня, магутнасцю пляча свайго захавай асуджаных на смерць. А мы, народ Твой, авечкі Тваёй пашы, будзем вечна Цябе славіць і з пакалення ў пакаленне абвяшчаць Тваю хвалу. Дзеля славы імя Свайго, вызвалі нас, Пане. Алілуя, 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 Алілуя. Зятні гэта Божае Слова, а сей Хрыстос. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць навекі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе. У той час, калі Езус адпусціў народ, увайшоў у дом, падышлі да Яго вучні Ягоныя і сказалі: «Растлумач нам прыпавесць пра каласоўнік на полі». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сейбіта добрага насення — гэта Сын Чалавечы, поле — гэта свет, добрае насенне — гэта сыны валадарства, а каласоўнік — сыны злога. Вораг, які пасеяў іх, гэта злы дух, жніво — сканчэнне свету, а жняцы — гэта анёлы. Таму, калі збіраюць каласоўнік, агнём паляць. Так будзе пры канцы гэтага свету. Пашле Сын Чалавечы анёлаў сваіх, і збяруць яны з валадарства Яго ўсё, што спакушае, і ўсіх, хто робіць беззаконне, і ўкінуць іх у печ вогненную. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады праведнікі зазяюць, як сонца, ў валадарстве Айца іх. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Трываем пры нашым першым чытанні кнігі прарока Ярамія. Цікавую рэч пачытаем. Добра быць добрым прарокам. Бо цябе ўсе чакаюць, ты на вялікай славе. Прарок Ерамій пакліканы, каб абвяшчаць, што зараз прыйдзе канец. Уже такога чалавека не любілі, каб хтосьці за намі хадзіў і гаварыў: «Усё, смерць, вечная смерць, нічога ўжо не паможа, альбо ўсё падне грузам, альбо тое, што вы робіце, яно ў вас не выйдзе, разваліцца, альбо і так далей, і так далей». Ну, што не отгаворыш? Гэта такія рэчы негатыўныя забіраюць у нас ахвоту да выканання якойсьці працы. Прарок Ерамія пакліканы Панам Богам дакладна да гэтага, каб абвяшчаць народу. Сёння мы прачыталі дачцы Сіёну. Што гэта за дачка Сіёну? Это Юдэя. Юдэя. Цэлая Юдэя называецца дачкой Сіёну. «З вачэй маіх удзень і ўначы льюцца слёзы і не сціхнуць, бо вялікі драмат будзе зломлены. Дзеве, дачке майго народу. Дзева, дачка майго народу. Гэта хто? Юда. Народ юдэйскі цэлы. Будзе вельмі аслаблена. Чуе гэта прарок ад Пана Бога. І, браты і сёстры, у сённяшнім чытанні ёсць тут такі стимул пророка Еремия, который начинае наракаць на Пана Бога, альбо дакладна гаварыць, а чаму нас гэта спаткала, Пане Божа, чаму гэта так, а чаму гэта так адбываецца? Вось мы чытаем: «Калі увайду ў горад, вось змораныя холадам, нават прарок і святар блукаюць па зямлі, не зразумеюць нічога. Ці ты назаўсёды адкінуў нас, Юду, Пане Божа, ці стаў агідай для тваёй душы, Сіён? Пане Божа, чаму ты ударыў нас так, што нельга ўратавацца? Чаму? Чаму? І зноў чаму?» Вось словы вельмі важныя. У прарока Ераміі сёння ў гэтым кароткім урыўку гэтае нараканне пераходзіць медленно, медленно у зразуменне Пана Бога. Прыняцце таго, што адбываецца. Мы ведаем, Пане, наше беззаконие, прызнаемся таго, што мы зграшылі, і несправядлівасць нашых айцоў, бо зграшылі мы супраць Цябе, дзеля імя Свайго не адкідай нас, не зважай пасад свой славы, памятай, не скасоўвай свой запавет з намі. І далей гэтае чаму, чаму, і цяпер наше прызнанне даверы пераходзіцца, знаеце, да чаго? У вызнанне у магутнасць Божую, czyli вызнанне веры. Хіба ёсць сярод язычнікаў ідалаў такія, што спасылаюць дождж? Хіба ёсць, альбо іх няма? Хіба неба дае ливень? Ці ж не ты гэта чыніш, Пане Божа? Ці ж не ты гэта чыніш? Мы на Цябе спадзяёмся, бо Ты стварыў усё. Прыгожыя словы Еремія. Сапраўды, Еремій пасланы прарок абвяшчаць надарэмнасць, але разумее, што народ, czyli дачка Юды, якую называе юдэечка ўсіх, которая пакліканая былі да святасці, што яны зграшылі, адышлі. Учора мы чыталі, учора дакладна чыталі гэтыя словы пра гэты пояс, які, пакуль не свежы, ён добра прылягае да цела. Але калі мы яго дзесьці адложым на некалькі шмат дзён, калі мы адложым дзе-то нашу веру, яна потым цяжка да нас прылягае. Бо калі мы молімся, мы можа духам з'яўляемся. Але калі мы, напрыклад, бы не хадзілі да касцёла 10 гадоў, а потом мы прыйшлі, цяжка. Нічога не разумеем. А ў чым знаходіцца, а ў чым гэта літургія? Мы гэтага не разумеем. Чаму? Бо мала ў гэтым. Нам прасцей было бы наракаць. Бо калі мы гэта не разумеем, то нам лягчэй наракацца, што мы гэта не разумеем, чым гэта пробаваць зразумець. А гэтым самым нараканнем мы хацелі бы яшчэ другіх адцягнуць ад Пана Бога, каб мы таксама действовали. Калі мы іх адцянем, то мы скажем: «Мы правы. Да, праўда ляжыць па нашай старане». Czyli мы шукаем якой тады праўды? Не Божай праўды, не праўды, которая пішацца для збаўлення усіх, але праўда, якая мне патрэбная, якая мяне апраўдае самого цела, сам себе справядлівым. А помните, мы читали у пророка Амоса, что не тое, что мы сами себе усправядлівым, нас збавіць, не наши ахвяры нас збавяць, але нас можа збавіць прызнанне нашай віны. Толькі шчырае пакаянне. І для гэтага шчырага пакаяння прарок Еремій будзе пробаваць прызваць дачку Юды, czyli цэлы народ юдэйчыка. Просім, каб і мы ў нашым жыцці чуеце, можа, часамі крытыку ў нашу сторону, каб мы хацелі зразумець, а можа, штосьці тут варта сапраўды трэба было бы змяніць. А можа, у такі спосаб, каб мы не змяніліся на горшае, як нам патрэбна, каб мы бачылі, што аднак мы ідзем у добрым напрамку. Бо тут ёсць, як гавораць, кіёк мае два канцы. І таксама у гэтым аспекце. Ёсць так, што часамі, што мы маем змяніць сваё жыццё, а часамі гэтае зло прыходзіць, каб мы зразумелі, што мы ідзем у добрым напрамку, што мы ідзем у сторону Пана Бога. Як браты і сёстры у Хрысце, звернемся разам у супольнай малітве да нашага Айца у небе, молімся за святы Касцёл, каб усе хрысціяне адчувалі сябе ў ім так, як у доме добрага Айца. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За. сем'і нашай парафіі, каб панавала ў іх, панавала ў іх атмасфера згоды, любові і прабачэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За маладых людзей, якія не бачаць выразна сваёй будучыні, каб з Божай дапамогай яны распазналі заданні, якія ставяць перад імі жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала молімся ва ўсіх інтэнцыях, якіх справодзіцца святая Імша, для жывых Божага благаслаўлення, аздараўлення, увальнення з розных зависимостей, асабліва просячы аб цвёрдасці для кожнага з нас у нашым меркаванні, у нашым быццю ў гэтым свеце, для ўсяго народу, а таксама аб навяртанні ад непамерных радасцей жыцця вечнага з усімі анёламі і арханёламі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных, каб з радасцю і ўдзячнасцю мы прынялі Хрыста, прысутнага ў Божым Слове і ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Добры Божа, Ты яднаеш нас у адну вялікую сям'ю Тваіх дзяцей, учыні, каб мы маглі радавацца дарамі Тваёй любові, які Ты няспынна нам удзяляеш праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Божа наш Ойча, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі ўсё, што мы ад Цябе маем у жыцці. Нашу радасць, боль, працу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, прымі дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Тваёй шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Тваёй ласкі гэтая ахвяра асвяціць наша зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, жывою верай вызнаём Яго з мёртвых паўстанне, з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Такім чынам, па вячэры, узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасцю Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Агнец Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, не варта, каб Ты ўвайшоў у мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. І радасць дае, а кожна Імя Айца і Сына і Духа за нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дай сябе дар. Наш Пан, добры пастыр, прытулак слабых, дае міласціва у сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш грэх. Ісус разганяе надзеі святой. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд. Прамень з неба шле у даліну пакут, каб шлях чалавека дабром асвятляць. У сэрца па небе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, да нас Ён ідзе, нясе супакой, суцяшае ў бядзе, о свету збаўленне зрабо нас мы, і моцай сваёю ад злога укрый. Молімся. Пане наш Божа, мы прынялі Найсвяцейшы Сакрамант вечнай успамін мукі Твайго Сына. Учыні, каб гэты дар Яго невыказнай любові паспрыяў нашаму збаўленню. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёл Міхаіл, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Подавай святейшего Господя. Пане, прыходзім, каб дзякаваць Табе за ўсе атрыманыя ласкі, якія спасылаеш кожнага дня на нас, і прасіць у нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Стоячы амаль у пачатку новага месяца, месяца трэзвасці, хочам прасіць пра заступніцтва святога Арханёла Міхала аб абстыненцыі ў нашых сем'ях, нашай бацькаўшчыне, аб трэзвым меркаванні, а таксама просячы твайго благаслаўлення для ўсіх тых, хто падпісаў круцыяту ці на месяц, ці на два, ці на некалькі гадоў, просячы святога Арханёла Міхала аб вытрымке. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на ратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Звястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, Гаспадыня Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю Разам Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд уцелаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пільгрымуе да нябеснага Валадарства. Са сваім анёлам-ахоўнікам перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны панавання, валадарства, магуцця, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана навекі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад грахоўнай і беспачаткавай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Кірые элейсон. Хрысце, элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя, Каралева Анёлаў. Маліся за нас. Святы Арханёле Міхале. Маліся за нас. Святы Міхале, найслаўнейшы князю. Маліся за нас. Святы Міхале, мужны ў барацьбе. Маліся за нас. Святы Міхале, пераможца сатаны. Маліся за нас. Святы Міхале, острах злых духаў. Маліся за нас. Святы Міхале, правадыр войска нябеснага. Маліся за нас. Святы Міхале, прадвеснік Божай хвалы. Маліся за нас. Святы Міхале, радасць анёлаў. Маліся за нас. Святы Міхале, гонар неба. Маліся за нас. Святы Міхале, які ўзносіш да Найвышэйшага нашы просьбы. Маліся за нас. Святы Міхале, абаронца праведных душаў. Маліся за нас. Святы Міхале, Божы пасланнік. Маліся за Святы нас. Міхале, наш праваднік у малітве. Маліся за нас. Святы Міхале, наш шчыт ад спакусаў. Маліся за нас. Святы Міхале, моц народу Божага. Маліся за нас. Святы Міхале, ахоўнік і апякун Касцёла. Маліся за нас. Святы Міхале, абаронца народаў, якія Цябе праслаўляюць. Маліся за нас. Святы Міхале, харунжы збаўлення. Маліся за нас. Святы Міхале, анёле спакою. Маліся за нас. Святы Міхале, праваднік душаў да вечнага святла. Маліся за нас. Святы Міхале, распарадчык нябесны. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Маліся за нас, святы Арханёле Міхале. Станьце духоўнымі айцамі Хрыстовымі. Молімся, Усемагутны вечны Божа, Ты ўстанавіў святога Арханёла Міхала абаронцам Касцёла, праз яго заступніцтва адары Касцёл шчасцем і спакоем, а нас ласкаю ў зямным жыцці і хвалою вечнасці, праз Хрыста, Пана нашага. Малітва да святога Арханёла Міхала, выконана Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх. Прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У Табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб перамог уладу сатаны сілы хаосу, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна Архангелаў, Сонца, Каралева анёлаў, праз цябе зтрушчыць галаву Антыхрыста і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашы просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будзь нам абаронаю. Князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць у свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: «Хто ж, калі не Бог?» А Явницу сакрамента восхваляй ваши отцы, тратить моцное право, пожаловать за что нам розум не положить, святое принесе, Богу вечно покровайся, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што благіх пародзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся, Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін Тваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сябе длём Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Заўсёды пахвалёны. Сіёне благословенны, Найсвяцейшы сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, Тут заўсёды пахвалёны, Сіёне благословенны, Найсвяцейшы сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, Сіёне благословенны, Найсвяцейшы сакрамант, наш нябесны тэстамэнт. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй каюцых у саквані, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік. Помнік святы наш і камень, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй Палесціну запалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш і камень, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй.